торговы фармату яшчэ не адкрытым пасля рэканструкцыі музеі. Да міжнароднага арт-праекту ноч музеяў далучылася і сядзіба нямцэвішаў. Таму упершыню з часоў гаспадароў ладзіўся сапраўдны баль, на які трапіла і наш карэспандэнт Таяна болтуць знаходзіимся ўрадовой сядзібенемцэвічаў сёння тут 18 мая толькі 1829 года На целых 184 гады мы перанесліся ў часе, каб трапіць на грандыёзны свецкі прыём вядомай сям'і Тут ужо адчуваецца атмасфера сапраўднага шляхецкага балю Гоці пад'язджаюць гаворыць прыедзе сам адам Мецкеві і нават зінайдаовалконская. Ужо зусім хутка яго вялікаць баль пачнецца. Класічная музыка, пышныя сукенкі і галантныя кавалеры. У аснову сцэнарыя пакладзены рэальныя падзеі, звязаныя з візітам у сядзібу нямцэвіча спадара ніцкеевіа. Гстаарычная фантазія заснавана на эпісталярнай спадчыне беларускага паэта, які сёння дзеліцца сваімі ўражаннямі ад такога цёплага прыёма прием очень радушный прием этот иллюстрирует наши древние местные литовские традиции первейшая добродетеля каждого хозяина дома это гостеприимство как говорят гость в доме бог в доме Гэта сядиба засёды была наполнена гостями тут их вельмі любили и ведали як и чем трэба сустракать и суперах чаканняў прысутных адкрыў баль не класічны вальс а сучасная латиамериканнская сальса але нават калі штосьці сёння не атрымалася гаворыць аўтар кнігі про нямцевичча анатоль гладдычук гэта толькі тыммул для працы над поммылкамі это заставит задуматься всех как а создать атмосферу, похожую на те давние ушедшие от нас было. Это большой период, надо, чтобы ее выстроить так, как она будет. И это замечательно, это вообще историческое собрание всех нас сегодня. И если бы Немцевич об этом услышали, они, я думаю, не просто удивились, а они даже не поверили, такое возможно их борцам. яшчэ десять годов тому никто и уявить себе не мог что чтости подобное магчымо а сегодня тут у вальсе кружать пары танцуют мазорку и раззвуччивают сокрыты палонезу мы будем совершенствовать это и я думаю что достигнем самого высокого уровня это будет очень очень хорошо закончится реставрация этой усадьбы будут помещения не будет вот так вот тесно как сегодня и По мебель, появятся люстры. Я думаю, что все будет очень антуражно и очень красиво. Директор сядзібу признается, такой колькасти гостей никто нават не спадзявася убачыць, але месца хапело усім, кто не лічит лишним ведать свою сторю. У городе Брися, наверное не достает вот такого формата мероприятий, где люди могут прийти одетыми вот именно так. пообщаться. Вот именно так, как мы сегодня предложим пообщаться. То есть, ну это не просто бал, а мы говорим, что это будет скорее такой салонный вечер. На балу, естественно, все ведут себя лично по джентльменски, леди как леди, мужчины как джентльмены. Естественно, это повышает и самооценку, и, собственно, влияет на дальнейшее поведение человека потом. тутут заўсёды гучала жывая музыка, рээскі архітэктар Александр Жароў удар музею перадаў сапраўдныя ноты царскіх часоў, якія не так даўно набыў на аўукцыёне. Калі пакінуць пазадушкамі ступень навуковай дакладнасці ўсех гістарычных дэталяў можна сцвярджаць. У аргаізатараў атрымалася галоўнае, падарыць прысутнам яскравае шоу, якое надоўга застанецца ў іх памяці і на фотаздымках.